У палацы фронтавога шпіталю галоўны хірург аглядаў раненых. Іх было шмат, мабыць, сотня. Дзеньчай даводзілася хутка, каб выратаваць тых, каго яшчэ магчыма было. Зірнуўшы на скалечаныя ногі маладога камандзіра, хірург прамовіў: ампутацыя, і рушыў далей. Пачуўшы жорсткі прысуд, баец узгадаў пра трафейны бельгійскі вальтер. Зброя, падораная сябрам, ляжала ў палявой сумцы побач, а значыць, у яго яшчэ быў шанс за лічаныя секунды пакласці канец усяму, і ўласным пакутам, і жыццю. Выратаванне прыйшло неспадзявана. Старэнькі вопытны ўрач, які разам з калегамі аглядаў раненых, калі ўсе адышліся, ціха параіў: гангрэны ў цябе няма, на ампутацыю не пагаджайся. Твае ногі яшчэ можна выратаваць. Як выявілася неўзабаве, стары хірург меў рацыю. Андрэя Макаёнка, а менавіта ім і быў той малады камандзір з параненымі нагамі, потым вылечылі. Хоць у нагах у яго на ўсё жыццё так і засталіся 13 асколкаў ад узарванай міны. У 1942 у фронтавым шпіталі яму давялося абараняць ногі літаральна са зброяй у руках. Як толькі да яго накіраваліся санітары з насілкамі, каб забраць на аперацыю, Макаёнак пачаў пагражаць ім пісталетам. Санітары вымушаныя былі адступіць, пабаяліся, што і сапраўды стрэліць. Быў гэта акт агрэсіі альбо самаабарона. У самым пачатку п'есы «Зацюканы апостал» бацькі разважаюць, і як жа ацаніць паводзіны сына, які пабіўся з хлопчыкамі ў двары. Міжнародная камісія ў складзе мамы і таты заяўляе, што зараз разбярэцца, і як жа гэта ўсё ж такі назваць – агрэсіяй альбо самаабаронай. Але што калі чальцы гэтай міжнароднай камісіі і самі не могуць прыйсці да згоды па пэўных ключавых пытаннях? Ім бы між сабой разабрацца для пачатку. Са сваімі дробнымі скандальчыкамі, спрэчкамі і лакальнымі войнамі. Чакайце, гэта мы зараз пра што? Ды не пра палітыку. А зрэшты, гучыць жа ў п'есе Макаёнка даволі выразна голас палітычнага каментатара, да якога, між іншым, пільна прыслухоўваецца галоўны герой, вундэркінд-палітык, які ён сам сябе называе. Вітаю вас, сябры! У гэтым відэа будзе разбор даволі цікавай п'есы Андрэя Макаёнка, якая была напісана ў 1969 годзе. Твор называецца «Зацюканы апостал», а філасофскія пытанні, якія падымае аўтар, вечныя, над імі можна разважаць бясконца. Персанажы і месца дзеяння умоўныя, героі не маюць імёнаў. Паказана умоўная сям'я, у складзе якой мама, тата, сын, дачка, ну і напрыканцы п'есы з'яўляецца яшчэ дзед. Дома ў накормленага чыноўнікам, то бок у таты, у гаспадара ўсё ёсць. Прычым ёсць таксама даволі незвычайны скарб, безліч кніг. І ўсё гэта кнігі сына, бо толькі ён адзін у сям'і чытае запоем. Чытаем і працы філосафаў, і біблію, і перыёдыку, прычым усё гэта ён называе бярэмем хлусні, удакладняючы, праўда, што газеты гэта хлусня толькі на адзін дзень. Калі ж сястра пытаецца ў брата, дык навошта ён тады ўсё гэта чытае, ён адказвае, што спадзяецца нешта такое знайсці, такое прачытаць. Але сваю думку ён так і не завяршае. Можа, і сам не ведае, што канкрэтна ён шукае. Але відавочна, што гэты вундэркінд добра разумее. Валодаць інфармацыяй у сучасным свеце надзвычай карысна. Макаёнак гарачы і самаўпэўнены, які не раз дэманстраваў свой незалежны характар у розных жыццёвых сітуацыях і сам быў чалавекам начытаным. Пра тое, што адзін з найбольш яркіх беларускіх драматургаў савецкага часу чытаў шмат сур'ёзнай літаратуры, згадваў у сваёй аповесці пра сябра Іван Шамякін. Чытаў ён запоем, чытаў часта такія кнігі, да якіх многія з нас так і не паспелі дабрацца. Што зрабіў гэты тыдзень, калі мы не бачыліся? Перачытаў Шекспіра. Усяго? На стале разгорнуты том Герадота. Нудна, але мудра. Біблія з закладкамі. Чытаеце Біблію? Здзіўляецца хтосьці з гасцей. І табе раю, нямала смецця, але шмат і мудрасці. Гэта міфатворчасць народаў за многія стагоддзі, тысячагоддзі. Паводле ўспаміну Шамякіна, Андрэй Макаёнак любіў цытаваць прачытанае. А аднойчы, на абмеркаванні спектакля па яго камедыі, і ён пачаў праводзіць такія цытаты Леніна, бо ў ягонай працы ён таксама добра ведаў, што апаненты не знайшліся, што адказаць. Трапныя цытаты ў якасці аргументаў у размовах з дарослымі пастаянна прыводзяць і галоўны герой п'есы «Зацюканы апостал». Але спачатку давайце глянем на дарослых у гэтай п'есе вачыма сына. Мама пастаянна разважае пра гуманізм і мараль, і быццам бы правільна яна ўсё гаворыць, вось толькі на справе атрымліваецца, што ўсе яе размовы пра мараль – гэта звычайная крывадушша. Такое часта здараецца ў жыцці. Муж ёй здраджвае, а яна таксама таемна сустракаецца з экзатычным студэнтам,
Але свае амаральныя ўчынкі не афішуе, у адрозненні ад мужа, які нічога не саромеецца. Калі брат, жартуючы, гаворыць сястры, што, напэўна, тата пайшоў ёй бюстгальтер купляць, дзяўчынка заўважае, што пасаромеецца тата такое купляць. А брат адказвае: наш тата не пасаромеецца, і ён толькі назаве гэта як-небудзь па-другому. І сапраўды, напрыклад, сваю інтрыжку з нейкай мадмуазеляй тата называе расшырэннем і паглыбленнем культурных сувязей. Ну і напрыдумвалі гэтыя дарослыя розных мудроных слоў. Не дзеля таго, каб выказаць думку, а каб утаіць тое, што на ўме, падмануць. Вось дык правільную выснову робіць сын. А неўзабаве ён усур'ёз задумваецца над тым, што гэтая бясконцая хлусня дарослых яму надакучыла. Але што рабіць, калі ён пакуль што маленькі чалавек і вымушаны жыць па правілах, устаноўленых вялікімі і моцнымі, але дакладна неразумнейшымі за яго. Трэба неяк здабыць свабоду. Няхай сабе дзеля гэтага і давядзецца ператварыць у маральных рабоў уласных бацькоў. На пачатку першай ідзеі падаецца вельмі аб'ёмная аўтарская рэмарка, а ў ёй вось такое цікавае апісанне стэлажа з кнігамі. У стэлажы сярод кніг 3 нішы. Адна ў сярэдзіне абклеена чорным аксамітам, а ў ёй сядзіць бронзавы Будда. Справа, крыху ніжэй, ніша з зялёным сукном. Там гіпсавая галава Майсея, копія вядомай скульптуры Мікеланджела. Злева ў нішы на светла-блакітным фоне крыж з драўлянай галавой Ісуса Хрыста ў цярновым вянку. Здаецца, Ісус Христос вось-вось цяжка ўздыхне, зажмурыўся ад нечага. Буда, Майсей і Христос могуць быць пэўнымі сімваламі. Буда размяшчаецца ў самым цэнтры. Гэта сімвал абсалютнай духоўнай свабоды. Такая свабода і ёсць галоўная мэта. Яшчэ ў самым пачатку п'есы сын сцвярджае свабоду як найважнейшую каштоўнасць. Але ягоная сястра пакуль што не разумее, навошта гэтая свабода. Яе ж на хлеб не намажаш? Брат тлумачыць, дзеля волі многія ахвяравалі сваім жыццём. Пра тое шмат у кніжках напісана. Дарэчы, шлях ахвяравання – гэта шлях Хрыста. Гэты сімвал знаходзіцца ў той нішы стэлажа з кнігамі, што злева. Але сын не можа абраць такі шлях да высокай мэты, таму што гэта не адпавядае яго дзейснай натуры. Затое ягоная сястра можа, і яна абірае такі шлях, праўда, толькі ў самым канцы п'есы. А на пачатку яна нагадвае таго самага зажмуранага ад нечага Ісуса Хрыста, тую драўляную галаву Ісуса, якая размяшчаецца ў адной з ніш стэлажа. Такі персанаж, як дачка ў п'есе Макаёнка, абараняе мір і спакой у сям'і. А да свабоды, нагадаем яшчэ раз, у самым пачатку яна нават не імкнецца, бо не разумее, свабода – гэта што, насуперак ці як? Братам яна шчыра захапляецца, яна зачаравана ягоным розумам, але яе засмучае, што такія якасці, як дабрату, сумленнасць, ласкавасць, яе брат адкідае як непатрэбныя, якія могуць толькі нашкодзіць яму ў працэсе дасягнення сваёй мэты. А вось дзяўчынка лічыць, што без гэтых якасцей чалавек непаўнавартасны. Калі бунт брата завяршаецца няўдачай і нават трагедыяй, сястра як бы становіцца ягоным пераемнікам, але яна абірае ісці ўжо іншым шляхам, шляхам любові і ахвяравання. Гэта пацвярджае яе апошняя рэпліка ў п'есе. На пытанне дзеда, спадзяюся, ты не выскачыш праз акно. Яна адказвае так: я, ну не. Я на касцёр, на эшафот, на крыж пайду, каб не стаць такой, як ён. Сын у трагікамедыі Макаёнка асоба дзейсная, таму заканамерна, што ён убірае шлях Майсея, бярэ на сябе ролю правадыра, як Майсей, які, жадаючы вызваліць свой народ ад рабскага становішча, выводзіць яго з Егіпта, сын спрабуе пераканаць бацькоў і сястру адмовіцца ад добраахвотнага рабства. Дачка ахвотна падпарадкоўваецца волі бацькоў, яна нават спрабуе пераймаць іх мадэль паводзінаў, напрыклад, вучыцца какітнічаць перад люстэркам як мама. Бацькі, у сваю чаргу, ахвотна падпарадкоўваюцца правілам, устаноўленым у грамадстве, у якім пануе ўлада грошай. У выніку, як і Майсей, наш галоўны герой сутыкаецца з супраціўленнем тых, каго ён імкнецца вызваліць, каго ён вядзе да высокай мэты. І гэта выклікае неразуменне, гнеў, пагарду і боль. Да трагічнай развязкі персанажа Макаёнка прыводзіць як знешні канфлікт сына з бацькамі, так і канфлікт унутраны. Калі лічыць, што на першым плане ў п'есе знаходзіцца праблема свабоды чалавечай асобы і разглядаць свабоду як адсутнасць улады зверху, то атрымліваецца, што толькі неабмежаваная ўлада гарантуе абсалютную свабоду. Нездарма вундэркінд-палітык марыць, што калі ён вырасце,
Ён стане на чале дзяржавы, стане правадыром нацыі. Ды і мэта ж яго нібыта добрая, і ён марыць паказаць людзям шлях да вызвалення. Вось толькі не асабліва пераборлівымі ў метадах. На шляху да высокай мэты часта бываюць правадыры нацыі. Сын гэта добра разумее, ён шмат чытаў. І вось як у сваім маналогу ён разважае пра маральныя якасці, якія павінны вызначаць таго, хто прэтэндуе на ролю сучаснага Цэзара. Сучасны Цэзар павінен умець быць абаяльным, каб выклікаць пачуцці прыязнасці ва ўсіх, хто хоць раз пабачыцца з ім. Павінен умець прыкідвацца праўдзівым, калі нахабна хлусіць, прыкідвацца чэсным, калі беспардонна ашуквае, шчырым, будучы фальшывым, цвёрдым і ўпэўненым, нават калі грызуць сумненні. Прыкідвацца добрым і ласкавым, падпісваючы смяротны прыгавор. Пачаўшы вайну, трэба ўмець пераканаць людзей, што вядзецца яна ў інтарэсах міру, а гарады бамбяць дзеля іх абароны. Я павінен навучыцца памірыць заклятых ворагаў і ўмець пасварыць закадычных сяброў. Павінен умець выкарыстоўваць для сябе і высакародны чалавечы парыў і такую чалавечую загану, як зайздрасць. Для веруючых я павінен быць апосталам, а атэісты хай спадзяюцца, што я бязбожнік. Я павінен сумець пераканаць людзей рабіць тое, што мне трэба, але каб ім здавалася, нібыта яны самі таго хочуць. А я толькі разумею іх патрэбы. Я павінен умець пераканаць бацьку пайсці супроць сына, а дачку сведчыць супроць маці, калі мне гэта спатрэбіцца. І я павінен умець узбунтаваць, уздыбіць натоўп, давесці да экстазу, да барыкад. Але я павінен умець і ўціхамірыць раз'юшаны натоўп, калі бунт прынёс ужо ўсё, што мне трэба было. Я павінен умець быць літасцівым і міласэрным да заклятага ворага, каб усыпіць яго пільнасць і быць бязлітасным да роднага брата, бацькі, нават маці, калі заўважу змову, каварства ці здраду. Я павінен умець, не раздумваючы, бязлітасна і хладнакроўна прыбіраць з маёй дарогі супернікаў. Дзіўная супярэчнасць узнікае. Галоўны герой нібыта сам паўстае супраць хлусні бацькоў і крывадушнасці гэтага свету, а ў выніку дзеля дасягнення ўласнай мэты гатовы стаць бесчалавечным жорсткім хлусам. Такі разлад у свядомасці цэнтральнага персанажа заканамерна прыводзіць да трагічнага фіналу. Таксама, як і галоўны герой п'есы «Зацюканы апостал», Андрэй Макаёнак быў бунтаром па характары. Ён не ўмеў падпарадкоўвацца. Незадоўга да вайны, паступіўшы ў ваеннае вучылішча, Макаёнак літаральна адразу зразумеў, што трапіў не туды. Ён не слухаўся сержантаў, незважаючы на вымовы старэйшых камандзіраў, ён працягваў пратэставаць супраць бязглуздых загадаў. Урэшце дабіўся таго, каб яго адлічылі. Стаўшы вядомым драматургам, Макаёнак смела уступаў у інтэлектуальныя спрэчкі з любым апанентам. У аповесці пра сябра Шамякін згадвае, як з Макаёнкам асабліва любіў весці размовы Пётр Міронович Машэраў. І любіў ён гэтай размовы менавіта таму, што драматург даволі смела яму пярэчыў. А яшчэ Андрэй Макаёнак любіў розыгрышы. Аднойчы ён нацапіў матлатыя бровы, гарбаты нос і так у выглядзе грузіна з'явіўся ў рэдакцыі часопіса «Полымя». Там ён пачаў распавядаць пра тое, што нібыта рыхтуецца да выдання цудоўная кніжка, а ў ёй плануецца змясціць творы лепшых пісьменнікаў у перакладзе на грузінскую мову. Ганарар абяцаўся вялікі, а бонусам кожны аўтар павінен быў атрымаць выдатнае грузінскае віно. Прапанова гучала спакусліва, і ў рэдакцыі тут жа пачалі абмяркоўваць, чые творы заслугоўваюць быць апублікаванымі ў гэтым зборніку. Работнікі часопіса забегалі і кінуліся некуды тэлефанаваць, а потым хтосьці заўважыў, што у госця нос нібыта несапраўдны вось-вось адваліцца. У адказ на такую заўвагу той, хто выдаваў сябе за грузіна, абразіўся. З крыўдай у голасе і на поўным сур'ёзе ён заявіў, што свой нос пад Сталінградам згубіў. Вось і даводзіцца неяк выкручвацца, не хадзіць жа яму бязносаму на самай справе. На секунду ў рэдакцыі павісла паўза, а потым цішыню парушыў дружны выбух рогату. На гэтым усё, сябры. Дзякую, што даглядзелі відэа да канца. Абавязкова падпісвайцеся на мой канал, падтрымлівайце падабайкамі і каментарыямі, і да новых сустрэч!